А цяпер справа, якая пры крыху іншых умовах выклікала б неадкладную рэакцыю беларускай грамадзянскай супольнасці і маральных аўтарытэтаў. Магчыма, слова бузялі прадстаўнікі міжнародных арганізацыяў ды замежных урадаў. Але па факце, замест аб'яднанай кампаніі разрозненыя каментары, персанальныя крыўды, няпэўнасць, а недзе і проста маўчанне. Гаворка пра справу былога журналіста Уладзіміра Чудзянцова, якога днямі затрымалі па падазрэнні ў спробе правозу наркотыкаў з Беларусі ў Польшчу. Те, хто чытаў пра абставіны затрымання і в обшуку, адразу заўважылі шмат спрэчнасцяў. Далей стала вядома, што Чудзянцоў шчыльна супрацоўнічаў з самым папулярным беларускім палітычным блогерам Нехта і шмат у чым яму дапамагаў. Тут з'яўляецца матыў і пэўнае тлумачэнне, навошта камусьці спатрэбіўся непублічны апошнімі гадамі Чудзянцоў. Разбірацца ва ўсім гэтым будзем разам са Сцяпанам Святловым, ён жа блогер Нехта, Сцёпа, вітаю, а таксама са старшынём Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэем Бастунцом, добры вечар. Добры вечар. Ну вось, уласна, я б хацеў пачаць з пытання да цябе, Сцяпан. Распавядзі, калі ласка, наколькі Чудзянцоў быў заангажаваны ў твае справы, таму што вельмі розная інфармацыя курсіруе ў інтэрнэце. Ад таго, што ён проста цябе раз недзе сканцультаваў, вы раз недзе перапісаліся, да таго, што ён амаль што вёў твой канал Нехта. Ну, сапраўды, трэба крыху патлумачыць. У нас з ім была агульная пазіцыя, як мы тлумачымся ў публічнай прасторы, ў медыях, калі штосьці здараецца. І сапраўды асноўнае тлумачэнне было тое, што ён дапамагаў толькі на першых этапах дзейнасці. Гэта было зроблена ў мэтах ягонай жа бяспекі, таму што застаючыся ў Беларусі, вядома, што цяжка супрацоўнічаць са мной, дапамагаць. Якім чынам менавіта дапамагаў, гэта былі парады, гэта быў факт-чэкінг, таму што тая колькасць інфармацыі, тысячы паведамленняў неабыякавых беларусаў, які да мяне даходзяць, гэта вядома аднаму чалавеку не апрацаваць. І такім чынам я яму, напрыклад, некаторыя паведамленні дасылаў, ён мог гэта спраўдзіць, там якімсьці чынам пацвердзіць або абвергнуць. Ну і гэта потым ужо ператваралася ў пасты. Да пастоў ён таксама дапамагаў, меў дачыненне, але ў тыя моманты, калі вось, напрыклад, я пісаў дыпломную працу, калі ў мяне не было часу на рэдагаванне, ён сапраўды апрацоўваў тое, што дасылаюць падпісанты, і дапамагаў мне. Спадар Андрэй, вось вы як бачыце, ўсё ж такі Чудзянцоў працаваў у камандзе блогера Нехты. Па сутнасці, ён таксама з'яўляецца блогерам, яны працуюць як СМІ. То бок фармальна, канешне, не юрыдычна, гэта каманда, як і ў іншым любым нармальным СМІ. Так чаму тады атрымоўваецца, што ў Беларусі, напрыклад, абавязкі ў блогераў такія ж самыя, як і ў сродкаў масавай інфармацыі, яны павінны акрэдытоўвацца, нясуць такую ж самую адказнасць за тое, што пішуць, але абараніць іх у выпадку, калі іх атакуюць, няма і каму? Я думаю, што гэта не вельмі дакладная фармулёўка пытання. Насамрэч у нас і блогеры, і журналісты вельмі мала абароненыя з боку законадаўства. І калі ўзнікаюць пытанні і праблемы, то гэтае пытанне для ўсёй грамадскасці, праваабаронных арганізацыяў і да журналісцкіх арганізацыяў. Але сёння ж мы, калі казаць наўпрост, ўсё ж не аб гэтым гутарым, а гутарым хутчэй за ўсё з маёй фразу аб тым, што Чудзянцоў не ёсць журналіст. І гэта не прававое пытанне, гэта не яго статус у журналістыцы, гэта мая меркаванне, этычнае меркаванне, наконт звязанае, дарэчы, з тым, чым ён займаўся з 90-х гадоў, у 2000-х гадах. Магчыма, апошнія гады яго пазіцыя змянілася. Мае адносіны да яго не змяніліся, але гэта ніяк не ўплывае на магчымасці яго прававой абароны, калі ён быў затрыманы беспадстаўна, ці калі мы былі тым больш падкінутыя наркотыкі.
Вось ведаеце, вельмі шмат сумневаў кажуць, давайце спачатку разбярэмся ў гэтай справе, давайце спачатку даведаемся. Але з аднаго боку мы ўсё ж такі чуем, што ён быў у камандзе блогера, што ён працаваў там, і ўсё ж такі яму нейкая абарона, можа, ад нашай нават супольнасці журналісцкай, яна б належала такім чынам. Вось я проста паглядзеў статыстыку, мне было вельмі цікава, як Бажы рэагаваў на іншыя справы. Вось, напрыклад, у 2011 годзе на справу затрымання Анджэя Пачобута, журналіста, які пісаў тады для польскіх выданняў, амаль імгненная была рэакцыя. 6 красавіка яго затрымалі, Баж ужо 8 выступіў з вельмі моцнай заявай. Напрыклад, рэакцыя на справу Белта і журналістаў Тутбая таксама была імгненна. У гэтым выпадку мы амаль не бачым увогуле нічога. Я не бачу ніякай сканцалідаванай, напрыклад, рэакцыі журналістаў. Няўжо вось гэтыя асабістыя пэўныя прэтэнзіі да Чудзенцова з 90-х гадоў яны прэвалююць над усёй справай? У меня нема ніякіх асабістых прэтэнзій да Чудзенцова. Я яго нават і не ведаю. І мне здаецца, ніводнага разу не сустракаўся. Але тое, што калісьці да ў 90-х Баш яго ўзнагародзіў дыпломам ганаровы крумкач за тыя паклёпы, якія ён пісаў на журналістаў, гэта мы памятаем. Што тычыцца Пачобута, фігурантаў справы Белта, яны большасць з іх гэта нашы сябры, гэта сябры арганізацыі Баш, мы зразумела на гэта рэагавалі. Што тычыцца Чудзенцова, прабачце, ён ні ў коім разе не мог бы стаць сябрам беларускай асацыі журналістаў, бо і калі я пісаў пра тое, што ён не журналіст, бо ён не выконваў аніякіх журналісцкіх стандартаў, якія прапісаныя ў любых прафесійных журналісцкіх документах. Степан... І знову-таки паўтаруся, што гэта не значыць, што яго не трэба абараняць, калі мы атрымаем доказы пра тое, што супраць яго ўжываліся незаконныя метады. Як і кожнага іншага чалавека, незалежна таго журналіста ці не. Але пакуль што тая рэакцыя журналісцкай супольнасці на яго затрыманне, за якой ён сутыкнуўся, гэта ёсць наступствам тых яго дзеянняў, які ён праводзіў цягам, прабачце, 20 гадоў. Степан, ці можаш патлумачыць? Таму што, я думаю, не ўсе нашыя гледачы таксама разумеюць, што Чудзенцов у 90-х гадах пісаў пад сваім сапраўдным хіба што прозвішчам, пісаў розныя паклёпы на беларускую апазіцыю, быў на баку афіцыйных уладаў, агіткі былі з яго боку. Як такі чалавек мог апынуцца ў тваёй камандзе блога Нехта, і як ты ўзяў такого чалавека пасля вось яго такой вось мінулай, ты ведаеш, што ён для шмат каго ў беларускай журналісцкай супольнасці не рукапаціскалі? Я, па-першае, ён не быў у камандзе, я з ім раіўся паза, скажам так, штатам каманды, таму што штат у мяне ніякага няма. А я сапраўды з ім вельмі шмат размаўляў на гэтай тэмы, ён вельмі, так скажам, шкадаваў пра тое, што ён рабіў у 90-е гады, ён казаў, што быў абураны на ўлад 91-94 гадоў, лічыў, што гэта яны ва ўсім вінаватыя. Потым ён змяніў прозвішча, перайшоў больш нейтральнае, там пачаў перадрукоўваць артыкулы, потым з'явіўся на Тутбай, потым у яго свой сайт быў. Ну і вось так. Але я лічу, што не варта засяроджвацца на ягонай асобе і змяшчаць акцэнты менавіта ў бок абмеркавання ягонай асобы, таму што гэта толькі нашкодзіць зараз справе, а справа відавочна шытая белымі ніткамі і справа разваліцца. Ну вось мне таксама цікава, таму што вельмі шмат фактаў, я калі сам прачытаў там сведчанні, напрыклад, дзяўчыны, якая сядзела побач, калі яго затрымоўвалі, як яна распавядала гэта. Я сам перасякаў беларуска-польскую мяжу, не ведаю, сотні разоў проста. Я сам з Берасця, я ездзіў вельмі часта і вучыўся тут. І мне вельмі цікава, я ніколі не бачу, каб правяралі торбы на выездзе. Як так апынулася, што... Мы маем зараз, напрыклад, толькі бок вось гэты апраўдальны так для Чудзенцова. Мы чуем толькі галасы тых, хто становіцца ў ягоную падтрымку, але няма ніякай афіцыйнай інфармацыі, напрыклад, ад МУС, Міністэрства ўнутраных справ, хоць гэта справа вельмі рэзанансавая, пра яе зараз усе гавораць, а яны адмоўчваюцца. Ну, гэта таксама сведчыць пра тое, што справа сфальсіфікаваная, яны думаюць зараз, што з гэтым рабіць, або спусціць на тармазах, або як працягваць так, каб не аблажацца, а ў іх іншага выйсця няма, таму што вельмі шмат фактаў і тое, што ён ляжаў у шпіталі і не паліў, і доўга не ўжываў алкаголь, і быў супраць наркотыкаў. Таксама ўсё сведчыць пра тое, што наркотыкі падкінулі.
Дякую, Степан. Я думаю, что мы будем сачыць за развіццём этой справы. Степан Святлоў, блогер «Нехта», і старшыня БАШ Андрэй Бастунец былі з намі на сувязі. Мусім на гэтым з вамі развітацца. Заставайцеся з Белсатам і да заўтра.